Пра якую катастрофу кажа Лукашенка і што за рэвалюцыю ён сабраўся ладзіць у Беларусі, якую хлебную пасаду далі сыну вядомага дэпутата, а таксама што адбываецца ў затопленым Мінску і як на гэта рэагуюць чыноўнікі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко не хацеў ехаць разбірацца са стыхіяй, і цяпер стыхія завітала проста да яго. Сёння на Мінск абрынулася моцная залева. Вуліцы сталі рэчкамі, а на некаторых вада дайшла аж да вокнаў аўтамабіляў. У пэўных раёнах да моцнага ветру з дажджом дадаўся яшчэ і град. Многія машыны проста спыніліся на ўзбочынах, бо бачнасць на мінскіх дарогах была нулявой. Праз залеву на многіх вуліцах беларускай сталіцы спыніўся грамадскі транспарт. Напрыклад, на вуліцы Якуба Коласа людзі аказаліся заблакаваныя ў трамваях на некалькі гадзін, а машыны па ўсім горадзе ўсталі ў 10-бальныя заторы. На камароўскім рынку ўтварылася камароўскае мора, а таксама пазалівала метро. Напрыклад, вось што адбывалася на станцыі парк Чалюскінцаў. Прычым, па іроніі лёсу, акурат у самы разгул залевы ў Мінску Лукашенка праводзіў нараду па ліквідацыі наступстваў урагану ў Гомельскай вобласці. Ён слухаў даклад старшыні гомельскага аблвыканкама Івана Крупко пра сітуацыю у рэгіёне пасля непагадзі, бо па афіцыйнай версіі Лукашенка трымае на асабістым кантролі аднаўленчыя работы па ліквідацыі разбурэнняў ад стыхіі. Праўда, адзначым, што раней ён жорстка патрабаваў, каб да раніцы 16 ліпеня на Гомельшчыне разабралі завалы і аднавілі падачу вады і святла. Цяпер жа дэдлайны пасунуліся, і Лукашенка патрабуе, каб усё было ў парадку на раніцу 19 ліпеня. Што тычыцца надзвычайнай сітуацыі ў Мінску, то тут Лукашенка пакуль маўчыць. Прынамсі, на момант выхаду нашага відэа ён на гэтую тэму не сказаў ані слова. А вось сталічныя чыноўнікі ўжо заварушыліся. Як заявіў намеснік старшыні Мінгарвыканкама Олег Корзун, з ліўнёўкамі ў сталіцы праблем няма. Усе яны пачышчаныя і знаходзяцца ў рабочым стане. А патоп, па словах чыноўніка, адбыўся таму, што проста выпала занадта шмат ападкаў. Дарэчы, метэаролагі ўжо адзначылі, што сённяшняя залева стала рэкорднай за ўсю гісторыю Мінска. Так сталіцу яшчэ ніколі не залівала. Лукашенка абурыўся катастрофай, але не той, што адбылася на выхадных на Гомельшчыне ці сёння ў Мінску. У яго свая катастрофа. Ён прызнаўся, што з цяжкасцю чытае свае ж заканадаўчыя акты. На сегодняшний день действующими являются 175 тысяч актов. Катастрофа. Некоторые из них трудно читаемы и воспринимаемы, перегружены, отдельные вопросы зарегулированы. Да, многие повторяются, нормы из одного нормативно-правового акта в другой. Гэтая размова адбылася на вялікай сустрэчы з суддзямі Канстытуцыйнага суда. Там жа Лукашенко заявіў, што з катастрофы цяпер будзе рабіць рэвалюцыю. Нам надо это все переворошить. Нам надо убрать все лишнее. Нам надо оставить только то, что нужно. Надо провести эту ревизию. Это будет революция. Не только нормотворческой деятельности, это будет революция в стране. Все должно быть понятно, доступно. Я уверен, что мы наполовину этих книжек и прочих актов сократим. Праўда, рэвалюцыя тычыцца толькі працы з дакументамі, а ўсё астатняе застанецца, як і было, бо адразу ж Лукашенка на ўсякі выпадак нагадаў усім прысутным, што ў Беларусі суды гэта частка дзяржавы, то бок частка лукашэнкаўскай сістэмы і адзін з яго інструментаў па ўтрыманні ўлады. Вы не должны забывать о том, что вы часть нашего государства, государственной структуры, если хотите, аппарата управления. Об этом ни в коем случае забывать не надо. Мы должны быть как никогда едины для того, чтобы выстоять и для того, чтобы сохранить свое государство. Мне нечего вам тут объяснять, вы не хуже меня понимаете все, что происходит. Таксама цікава, што Лукашенка яшчэ нядаўна як толькі не пляжыў Злучаныя Штаты Амерыкі, а цяпер вырашыў браць з іх прыклад. Праўда, вучыцца ён прапануе не дэмакратыі, а таму, як трэба пляваць на ўвесь свет. Благо, что все, о чем я говорил 30 лет, сегодня вы уже убедились на практике, имею в виду Соединенные Штаты Америки. Вы видите, как власть действующая себя ведет, чего стоит эта демократия. А во-вторых, и это, наверное, положительный факт, вы видите, как такая мощная страна, которой бы, в общем-то, и не надо было показывать свою прыть, защищает государственные интересы. И плевать им на весь мир. Не то, что на какую-то страну, на весь мир. Америка прежде всего. Ну і звяртае на сябе ўвагу такі момант.
Апошнім часам Лукашенко падчас сваіх прамоваў пачынае дыхаць так цяжка, што нібыта бяжыць марафон. Тое ж самае было заўважна і на гэтай нарадзе, прычым у самым яе пачатку. Уважаемые товарищи, прежде всего о цели нашей сегодняшней встречи. Помните, на предыдущей нашей встрече, к сожалению, очень давно, темой разговора была подготовка изменений в Конституцию. Прайшоў амаль тыдзень пасля заявы беларускіх уладаў, што напружання на мяжы з Украінай больш няма, але ў Расіі ад гэтага працягвае палыхаць і па сёння. Яшчэ нядаўна многія крамлёўскія прапагандысты ухвалялі кіраўніка Беларусі за падтрымку Расіі. Цяпер жа ад іх гучаць абразы, абвінавачванні ў здрадзе і крыкі пра нож у спіну ад Лукашэнкі. Прычына ўсё тая ж. Заявы, што ён адвёў свае войскі ад мяжы з Украінай. Але самае цікавае тут, як многія з гэтых так званых блогераў і публіцыстаў хутка паказалі свой сапраўдны твар і сваё сапраўднае стаўленне да Беларусі. Некаторыя з так званых ваенкараў прыняліся папракаць Лукашэнку за падвойную гульню, а таксама пагражаць Беларусі стратай тэрыторыі і нацыянальнай ідэнтычнасці. Прапагандыст Александр Коц вырашыў зладзіць апытанне сярод падпісантаў свайго каналу, тыпу як яны ўспрынялі дзеянні і словы Лукашэнкі, і большасць адказала, што Беларусь Расіі не саюзнік. Прычым паказальна, як лёгка гэтыя прадстаўнікі так званага брацкага народу пераходзяць на хамскую і людажэрскую рыторыку. Цяпер пуцінскія апрычнікі называюць беларусаў, цытата, нацыяй здраднікаў і паразітаў, штучна прыдуманых камуністамі. А былы вагнераўскі рэсурс піша, што палова тэрыторыі Беларусі гэта спрадвечна рускія землі і кажа, цытата, што Беларусь трэба расціснуць, бо ў яе няма ніякай будучыні акрамя Расіі. Канец цытаты. Тым часам Лукашенко мяняе генералаў. Кадравыя перастаноўкі адбыліся ў камандаванні Міністэрства абароны і ўзброеных сіл. Генерал-маёр Александр Навуменка цяпер прызначаны намеснікам міністра абароны. Яго папярэднік на пасадзе генерал-маёр Андрэй Жук звольнены ў запас па ўзросце. Да таго, генерал-маёр Навуменка быў камандуючым войскамі паўночна-заходняга аператыўнага камандавання. Вы можаце яго памятаць па вось гэтаму эпічнаму відэа, дзе генерал дакладвае абстаноўку перад шпіцам Лукашэнкі. Цяпер жа выступаць перад сабакам Лукашэнкі будзе іншы вайсковец. Паўночна-заходняе аператыўнае камандаванне замест Навуменкі узначаліў генерал-маёр Александр Бас. Раней ён быў начальнікам галоўнага ўпраўлення баявой падрыхтоўкі ўзброеных сіл Беларусі. Хлебная кар'ера чыноўніцкага сына. Новую працу знайшоў Уладзіслаў Андрэйчанка, сын даўняга паплечніка Лукашэнкі. Бацька мужчыны Уладзімір Андрэйчанка калісьці быў кіраўніком Віцебскай вобласці, а пасля стаў дэпутатам-рэкардсменам. Ён правёў у беларускім парламенце аж 4 тэрміны і ўсе 4 разы быў спікерам палаты прадстаўнікоў. У дэпутацкага сына жыццё склалася таксама неблага. Медык па адукацыі, ён стаў кіраўніком мабільнага аператара МТС. Спачатку ён узначальваў філіялы ў Віцебску і Магілёве, а затым стаў і гендырэктарам. Цяпер Андрэйчанка малодшы зноў дырэктар, але ў зусім іншай сферы, ужо звязанай з яго адукацыяй. Яго прызначылі кіраўніком фармакалагічнай кампаніі «Мінск Інтэркапс», якая спецыялізуецца на вытворчасці лекавых прэпаратаў у желацінавых капсулах. Прычым новага дырэктара калектыву прадставіў ажно сам міністр аховы здароўя Александр Хаджаеў. З'явіліся недобрыя навіны пра палітзняволеную Паліну Шарэнду-Панасюк. Пра іх даведалася Радыё Свабода. Зусім нядаўна сваякі Паліны атрымалі афіцыйны адказ ад адміністрацыі жаночай калоніі нумар 24, што ў Шарэнды-Панасюк дыягнаставалі хранічны панкрэатыт сярэдняй цяжкасці. І гэтая небяспечная хвароба, якая разбурае падстраўнікавую залозу і сам страўнік. Як распавёў Андрэй Шарэнда, муж Паліны, для яго жонкі гэты дыягназ можа стаць увогуле смяротным прысудам, бо яна ўжо вельмі моцна схуднела, але з калоніі адказваюць сваякам, што з Палінай усё нармальна. Таксама, па словах мужчыны, палітзняволенай не перадаюць лекі, якія дасылае сям'я, і не аддаюць харчовыя перадачы. І занепакоенасць мужчыны тут зразумелая, бо ўсе добра ведаюць стаўленне да палітычных у калоніях і памятаюць трагічную сітуацыю з мастаком і палітвязнем Алесем Пушкіным, які памёр праз язву. Пушкіна можна было выратаваць, але з калоніі ў бальніцу яго прывезлі надта позна. Тут нагадаю,
Нагадаем, што Паліна Шарэнда-Панасюк павінна была выйсці на волю яшчэ 21 мая гэтага года, але за 2 дні да вызвалення яна была пераведзеная ў гомельскі СІЗА, і там на жанчыну завялі чарговую крыміналку за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Паліна чакае ўжо 3-ці суд за гэтае злоснае непадпарадкаванне, і ёй пагражае яшчэ 2 гады за кратамі. Сілавікі працягваюць затрымліваць людзей за падзеі 2020 года, але тут адметная новая схема палявання на беларусаў. Цяпер на трасе М1 даішнікі спынілі дырэктара брэсцкай кампаніі Яўгена Бычко. Калі ж ён выйшаў з машыны, на яго вылецелі сілавікі і са зброяй жорстка скруцілі мужчыну. Далей усё як звычайна. Затрыманага прымусілі прызнацца на відэа, што ён выходзіў на пратэсты, і цяпер берасцейца хутчэй за ўсё чакае крымінальная справа. Новая схема махляроў. Цяпер беларусам пішуць іх начальнікі. Звычайнай мінскай настаўніцы ў месенджеры нібыта напісаў дырэктар яе навучальнай установы і папярэдзіў падначаленую, маўляў, работнікі іх школы замяшаныя ў злачынных схемах, і з ёй хутка звяжуцца прадстаўнікі органаў. Далей пачаўся другі акт гэтай добра разыгранай п'есы. Жанчыне пазваніў праваахоўнік і расказаў, што яе калегі па працы ў школе займаюцца махлярствам, прычым і з яе рахунку чамусьці зафіксаваныя падазроныя грашовыя пераводы. Ну а далей усё было традыцыйна. Каб не стаць саўдзельніцай злачынства, перавядзіце грошы на бяспечны рахунак, інакш у вас будзе ператрус і ўсё канфіскуюць. Перапалоханая настаўніца паверыла і аддала ўсе свае накапленні, а гэта 12 000 рублёў. Пасля яшчэ яна заклала ў ламбард залатыя ўпрыгожванні і перавяла гэтыя грошы на той нібыта бяспечны рахунак. Фінал чаканы. Адразу ж зніклі і грошы, і суразмоўцы. Само сабою, і дырэктар школы, і сілавік, якія гаварылі жанчынай, аказаліся махлярами. Незвычайны суд заўважыў партал «Зеркала». Пара беларусаў развялася, але працягнула жыць у адной кватэры, за якую па-ранейшаму плаціў мужчына. Але праз пару гадоў яму гэта надакучыла, і былы муж падаў у суд на жонку. Ён запатрабаваў ад яе палову грошай, якія выдаткаваў на крэдыт за жыллё і камуналку пасля іх разводу. Агулам мужчына хацеў атрымаць 6500 рублёў плюс суму на аплату адваката. Суд вывучыў усе дэталі і задаволіў патрабаванні пакрыўджанага мужчыны. Цяпер яго былая жонка мусіць сплаціць 7260 беларускіх рублёў. Сабаку ўзялі на працу ў беларускую царкву. Гэта залатысты рэтрывер Гектар, які будзе дапамагаць людзям змагацца з чорнымі думкамі і дэпрэсіяй. Разам са святаром, які прайшоў спецыяльную падрыхтоўку ў Расіі і Брытаніі, Гектар будзе наведваць бальніцы, хоспісы і звычайныя царкоўныя прыходы. Галоўная яго функцыя – эмацыйная падтрымка. Прасцей кажучы, хворым людзям дадуць трошкі папесціць сабаку, каб узняць настрой. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!